Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады знову сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всім добрый вечар, вітайце вы таксама. Вітаю, Іван. Ну і сёння будзе, спадзяецца мне, цікава і смачна. Вось тое, што мы так любім. Вельмі мы любім, Так калі нашыя сустрэчы прысвечаны кулінарыі і кулінарыі таксама. Сёння пра кулінарыю будзе. Ну ты ж у нас галоўны зараз кулінар. На канале. На канале. Ну і ў горадзе нават таксама. Але ў нас сёння будзе гісторык кулінарыі. І спецыяліст, які ведае занадта больш за мяне, за цябе. Ну вось, ужо цікава. Пачнем нават зараз з афішы. Дазнаемся, што цікавага адбываецца ў Віцебску. Партнёр афішы — любімая газета «Віцебічы». Полезная информация для садоводов и домохозяек. Погода, гороскоп, программа телепередач и множество того, что сегодня очень актуально. Берегите себя и своих близких. Витбичи. Вместе мы можем больше. 12 ноября в Национальном академическом драматическом театре имени Якуба Колоса музыкально-поэтический вечер «Не искушай меня без нужды». На камерной сцене будут звучать известные старинные романсы «Ночь светла», «Я все еще люблю», «Утро туманное», «Мой костер», «Не пробуждай воспоминаний», украшенные стихами Пушкина, Баратынского, Петрарки, Короткевича. Начало в 19 часов. У Витебскім абласным метадычным цэнтры народнай творчасці і Віцебскім абласным краязнаўчым музеі ладзіцца 6-я адкрытая рэгіянальная выстава інсітнага мастацтва. Прысвечаная яна 380-годдзю з дня нараджэння разбіра і друкара Васіля Кораня. Гэты чалавек найперш вядомы тым, што стварыў бібліі ў карцінках для народа. Выстава адкрыта для наведвання з 10 до 18 гадзін. Витебский областной краеведческий музей приглашает на выставку картин Юрия Якимовича «Архитектура Беларуси. Живопись. Графика». На выставке представлено около 50 живописных и графических изображений памятников архитектуры Витебска, Витебской области и других регионов Беларуси. В экспозицию также вошли фотографии и публикации Якимовича по истории белорусской архитектуры. Кроме того, в музее представлены привезенные из экспедиций деревянные скульптуры, ксерокопии рисунков и реконструкции исторических зданий разных уголков Беларуси. Выставка работает с 10 часов. Полезная информация для садоводов и домохозяек. Погода, гороскоп, программа телепередач и множество того, что сегодня очень актуально. Берегите себя и своих близких. Витбичи. Вместе мы можем больше. Партнёр афішы «Любімая газета Віцебічы», у нас ужо з'явіўся наш госць, наш сённяшні эксперт, які нам, я не ведаю, ўсё ці не ўсё распавядзе пра беларускую кухню. Так, сапраўды. Сёння ў нас в гасцях Алена Мікульчык, это эксперт беларускай кухні, кухар, гісторык кулінарыі і аўтарка кулінарных кніг. І сёння яна да нас прывезла со столицы. В Витебск привезла вось такое свое новое выданне «Смак белорусской кухни». Ну, мы тут погортаем, конечно, эту книжечку еще. Ну, и я так думаю, Алена, адразу распавядзіце нам про адметнасці гэтай непасрэдна кнігі, гэтага выдання. Я разумею, что гэта такое падаруначнае, потому что, ну, нават думаю, тут як мне тут чапаць гэтай старонкі, адразу все, вось так дакрануўся, набываеш. Ну, па-першае, мае вітанне. Вельмі рада быць у вас у гасцях у слаўным горадзе Віцебску. Гэта так моя апошняя кніжка, ці, як кажуць зараз, крайняя. Новая, так, вось гэта будзе правільна. Новая, па ліку гэта ўжо 8-я. У меня 6... И яшчэ рыхтуецца 9-я. И 10-я. Вось адкрыю сакрэт. Стала вось падчас ковіда працаваць над новай кніжкай і вырашыла, што будзе 2 кніжкі, не одна. Бо матэрыялу так шмат, і у меня была вялізная праблема, як гэты матэрыял распрадзяліць, як зрабіць, і вырашыла, што будзе 2 кніжкі. Але сёння будзем расказваць пра тую кніжку, якую вы зараз трымаеце. Я просто адразу покажу. Ваня вельмі любіць такія
Скидки, штуки. Дарэчы, спадарства, вы паснедалі, павячэралі, бо гэту кніжку на галодны На голодный страўнік страўнік. глядзець Мы просто нельга. падрыхтаваліся з Іваном, мы папярэдне схадзілі спачатку, пацілкаваліся. Зрабілі вось гэтае мерапрыемства, Каб тут все Вось неабходнае. кніжка мае дзве прэміі. Гэта лепшае выданне 2020 года, дзякуючы выдаўцу Дзянісу Романюку, і лепшы фотоальбом 2020 года, зноў жа дзякуючы Андрэю шыкоўным, Шчукіну. шыкоўным фотаздымкам Андрэя Шчукіна. Рэцэпты і якасць страў, якія тут апісаны, ацэняць ужо пакупнікі, калі будуць гатаваць. Ну вось такая колькасць фотаздымкаў мяне наводзіць на думку пра тое, што вы гэта ўсё гатавалі, Ну, ўсё вядома. спрабавалі, што гэта не толькі тэорыя, а ўсё, што ёсць Ну я у ж гэтай кнізе. практыкуючы шэф-кухар. Вядома ж, кожная страва Не, ну можна ж гатавалася гэты не рэцэпцік адзін раз. прыгатовіць, наступнае прапусціць, не? Не, Усё у праверана. кулінарных кніг так немагчыма. Немагчыма. Усё, Немагчыма, гатуецца гэта і не адзін раз. Гэта ўсё ж такі гістарычныя рэцэпты. Тут ёсць рэцэпты, якія датуюцца 1854 годам. Гэта, напрыклад, 1800 што? 854 пернікі. Пернікі? Пернікі з літоўскай гаспадынькі, з літоўскай кухаркі, прабачце, з літоўскай кухаркі. І я гатавала гэтыя пернікі некалькі разоў, каб, па-першае, удакладніць рэцэпт, зрабіць яго зручным для тых, хто будзе гэта гатаваць. Там усе стравы гатаваліся, гэта адназначна. Я думала, вы спытаеце, хто гэта ел пасля здымак. Вось здымачная каманда і ела. Гэта Ну, заўсёды так і бывае. адбываецца. Так бывае. Навошта яны працуюць? Гэта вось гэтыя. Да, пернікі, гэта вельмі Гляньце, цікава. вось гэтыя пернікі, рэцэпт 1854-го? Так. 54-го Бо года, ў гэтым глядзіце, якая годзе прыгажосць. выйшла кніжка «Літоўская кухарка», і гэты рэцэпт з літоўскай кухаркі адаптаваны да сучаснасці. Чым цікавы гэты рэцэпт? Гэтыя пернікі не псуюцца. Я праводзіла эксперымент, прыгатавала пернікі, паклала, і кожны спачатку дзень брала па кавалачку, каштавала, добрай якасці ці нядобрай, сохнуць, ці што з імі адбываецца. Потом кожны тыдзень, ну праз 3 месяцы пернікі скончыліся, але яны не сапсаваліся. Ось як. А знаеце чаму? Ну што вы Гэта нейкі- такога зараз Алена сказала, гэта сакрэт. Чаго Не, гэта дадалі не сакрэт. у рэцэпт? Бо пернікі гатуюцца на аснове мёда, спецый, жытняй мукі і ўвага. У арыгінальным рэцэпце гэта спірт. Я рабіла на аснове водкі. Так нармальна водкі, мілілітраў 300. Так вось чаму яны так хутка скончыліся. Няма чаму там сапсавацца. Не, водка вліваецца ў гарачы мёд са спецыямі, а потым туды І гэта такі дадаецца жытняя кансервант, мука. так? Так. А такі гэта яшчэ натуральны. вядома ў якой-небудзь кухні дзе-небудзь? Алкаголь? Ну вось так вот Так змешваць вядома. капу. Ну, як Алкаголь кансервант. выкарыстоўваюць. Як кансервант? Мгм. Алкаголь? Вядома. Не, ну прабачце, мы ж нават ну і сяжу не, Напрыклад, але я у вельмі новай- далёкі. Я Слухайте, про гарэлку сябры, як кансервант. У новай маёй кнізе, якая прысвечана радзівілаўскай і шляхецкай кухні, ёсць шляхецкі рэцэпт. Дарэчы, хочу сказаць, што добра людзі жылі, бо белае, чырвонае віно дадаецца ў розныя стравы. Так вось адзін рэцэпт, называецца ён в арыгінале хрушчы з лейкі. Так вось, цеста замешваецца на чырвоным віне. Мука, яйка, цукар і чырвонае віно. Ні вада, ні малако, на віне. Шыкоўная рэч. Ну гэта як хворост такі хрушчы. Так, як хворост. Хворост, хрушчы, вергуны гэта адно і тое ж. Ну цікава, тому што мы казалі, што хрушчамі яшчэ майскіх жукоў называюць. І калі з глыбокага там на глыбочыні таксама вось гэты хворост называюць хрушчы, было вельмі цікава. І тое хрушчы такі амонімы атрымаліся. Гэта адна і та ж страва, гэта все верно. Матэрыял адкуль вы бераце? Збор, як ён адбываецца? Таму што, ну, я так разумею, што без экспедыцый ці сустрэчамі нейкімі сялянскімі, напрыклад, вось гэтымі дамамі культуры, і там клубы пра іх таксама, напэўна, ёсць. Як адбываецца збор матэрыяла для кніг? Ну, пачнем з таго, што кніжка дзеліцца па сезонах. Што святкавалі і што елі беларусы ў розныя поры году і беларусы І што пілі яшчэ, пяты розных раздзел. сасловій. Так, і пяты раздзел напою, тым лік алкагольны. Так вось, беларуская кухня – гэта савакупнасць 5 умоўных накірунках. Сялянская, якую мы больш за ўсё ведаем, якая захавалася і жыве. Далей, гарадская, яна адрознівалась, у горадзе елі зусім інакш. Далей, карчомная,
кажучы сучасныя мовы, гэта кухня рэстаранаў. Вось у карчомнай вельмі шмат габрэйскіх традыцый, шляхецкая і каралеўская. І все гэта розныя кухні. Так вось у гэтай кніжкі я адлюстравала усе накірункі. Калі гэта рэцэпт сялянскай кухні, ну, напрыклад, можна знайсці груцу. Дарэчы, груца з вашай Віцебскай вобласці. Я прывезла гэты рэцэпт з адной з экспедыцый. Груца з бульбяной дранкай. Так, так. Сторонка 113, открываем. Калі гэта страва каралеўская ці шляхецкая, то крыніца гэта будзе кніжка кулінарная. Калі вось сялянская, то вось традыцыйны рэцэпт сучасны, прывезены з экспедыцый. Цікава, ці ведаюць у нас дзе-небудзь шмат так па віцебскім рэгіёне, што гэта з нашых мясцін. Вось, Ваня, ты ведаў, што груца? Ну, вось зараз я ведаю. А вёска Радзюкі. Дарэчы, прывітанне, хто з радзюкоў. Вельмі добра памятаю гэтую паездку і вельмі ўдзячна. Шаркаўшчына. Гэта ж ваше ўсё? Так. Наша. На захад туды, на захад. Не адмаўляемся, ўсё наша. Всё ваше. Так вось, А ты можаш адкрыць вывучэннем месяц, беларускай... які актуальны зараз, і паглядзець, што елі? Тут не месяц, тут па сезону. А па сезону? Ну, так, восені. так, Осень, глядзі. Кішка бульбяная са свініны, кнышы з бульбай і селядцом, поліўка з белымі грыбамі, бульбяныя клёцкі з грыбамі, качка запечаная з апельсінамі і ягадным соусам. Гэта, напэўна, вось гэта якая качка? Гарадская ці... Каралеўская. Гэта ўжо шляхецкая. Шляхецкая. Бігас з каўбаскамі, яблычны сыр, цукаты апельсінавы, груца з бульбяной дранкай. А груца ці груца? Груца. Груца. І топленае масло. Па-расейску гэта перловка, груца. Мгм. Так вось, вывучэннем беларускай кухні я займаюся больш за 20 гадоў. Смачная праца. Так. Але напэўна, ну, цікава і складана Цікава. таксама. Так, і мне часта пытаюцца, адкуль вось я бяру матэрыял. Ну, па-першае, гэта кулінарныя экспедыцыі. Вось па Беларусі я ўжо вандрую больш за 10 гадоў. Зараз так не вельмі шмат, бо мы разумеем ковід і не вельмі зручна ехаць да бабулек. А раней там па 6, па 8 экспедыцый в год. Далей гэта сустрэчы з экспертамі, не я адна эксперт, ёсць таксама людзі, якія вывучаюць. Гэта літаратурныя крыніцы, тыя ж кулінарныя кніжкі. Напрыклад, у прошлым 2019 годзе мне пашчасціла працаваць з арыгіналамі кніжак 1861 года, 1813, 1817 і 1903 з арыгіналамі. Гэта архівы? Не, гэта асабіста у людзей я брала, якія захоўваюць у кагосьці. Напрымер, кніжка 861 года, арыгінал, не копія, мы кажам пра арыгінал, яна захоўвалася ў сям'і, перадавалася з пакалення ў пакаленне, але ніхто не ведаў, што яна такая ценная. А тут прыехала я. І яны мне далі папрацаваць, я зняла копію. А вось як вы прыязджаеце ў гэтую экспедыцыю? Вось, мне таксама цікава. Добрый дзень, гатуйце мне што-небудзь. Папярэдне вы не кантактуеце з гэтымі? Слухайце, цудоўнае пытанне. Раней так і было, калі ўсё пачалося. Увогуле, з чаго ўсё пачалося? Я вырашыла спачатку запісаць рэцэпты сваёй бабулі, прабабулі, потым знаёмых, потом знаёмых, а потым я стала ўсіх пытацца. Вось хто ведае цікавыя рэцэпты, у каго дзесьці бабуля, прабабуля, і напрашвацца ў госці. І так патроху ува ўсіх маё імя стала асацыіравацца з беларускай кухні. І з'явіліся людзі, я кажу, гэта паслядоўнікі, якія пачалі на месцах збіраць рэцэпты. Вось такія аб'яднанні, яны не рэгіструюцца, проста сабраліся людзі. Проста секта Алены Мікульчык і ўсё. Ну, можа і так. Сабраліся людзі, пазбіралі рэцэпты па вёсках, папыталіся штосьці гатаваць, а потым запрасілі мяне ўжо на гатовенька. Гэта вельмі прыемна. І яшчэ, што мне вельмі рады, што дзеці пачалі гэта рабіць. Вось я у Гародні быў такі праект, калі дзеці збіралі рэцэпты, гэта вельмі цікава. Такі праект быў у Асіповічах, я ездзіла. Такі праект быў у Несвежы, вёскі, на жаль, не памятаю назву, пад Несвежам, не ў самім Несвежы, а побач. То есть, калі дзеці ўжо самі пачынаюць вось такі праект школьны, апрошваюць сваіх бабуль, запісваюць гэтыя рэцэпты, пытаюцца гатаваць, а потым ўжо запрашаюць мяне. Так што я ўжо зараз езжу на гатовенькае, мне ўжо запрашаюць.
Ну, у будучыні мне здаецца, што дзеці, калі будуць запытвацца у сваіх бабулек, дзядулек, якія зараз вось маладыя, беларуская кухня гэта будзе спагеці, піца, бургеры, шаверма, што яшчэ. Ну, вось тады раней так адбылася. А вось што-небудзь з таго, што знаходзілі нясмачным было, вось ёсць у беларускай кухні што-небудзь, што нясмачнае? Ёсць. Сялянская кухня, ну зусім бедная сялянская кухня, гэта ўжо зусім такі голад. Вось гэтага есці зараз не будзеце. Ну, напрыклад, што? Ну, напрыклад, з апошняй экспедыцыі я не буду расказваць, дзе была гэта страва, каб не крыўдзіць. Ну, конечно. Ну, зусім бедны рэгіён, зусім бедная кухня. Это, напэўна, зноў нашу. Не, вось не ваш. Можете ганарыцца. Дарэчы, у Віцебскай обласці вельмі цікавы рэцэпт. У вас не было такога, каб уж зусім нясмачна, зусім бедна і ўсё такое. Ёсць бяднее месцы, на жаль, на Беларусі. Так вось страва, яна гатуецца так. Калі гэта пост, калі зусім уже няма ежы, бярэцца мука, разводзіцца вадой і заварваецца. Вось такі клейстер. Ну, трошкі солі. А калі ўжо не пост, то вось да гэтых да ўсяго трошкі сала засмажыць і шкварачкі туды. Ну, вось. Ну, да. Ну, ось такі, так, як клейстер такога выгляду, такога ж колеру, вось як шпалеры клеяць. Ну, гэта ад галечы, ад беднаты проста. Гэта ад галечы. Вось гэта не зусім смачна. Ну, калі ўжо зусім там голад, ты будзеш гэта есці. Але гэта рэдкі выпадак, рэдкі. У Беларусі ўсё ж такі нават спалучэннем невялікай колькасці прадуктаў умеюць зрабіць смачна. А вось у тым, што датычыцца прадуктаў, вось зараз, калі вы ўсё гэта паўтараеце, збіраеце, усё магчыма знайсці ў крамах, на рынках. Ці было што-небудзь у нашых продкаў, чаго вось зараз? Вядома, шмат чаго было. Тут трэба вось, што калі мы бяром сялянскую кухню, так, вось па маіх кулінарных экспедыцый, то часцей за ўсё няма ўжо прыстасаванняў. Напрыклад, вось зноў жа з нядаўніх маіх паездак, тут уже магу расказаць, куды я ездзіла, гэта Магілёўская вобласць, Хоцімскі раён. Так вось там такая страва лапуны. Адварваецца бульба, потым бульба таўчэцца, але ж вельмі важна ее таўчы у ступкі драўлянай, вось такой конусаабразнай. Ну, няма такога у нас. Калі таўчы у іншым не атрымліваецца, і тады бульба такая клейкая, і з яе такія робяць як аладкі, такія лепёшкі, запекаюць в пячы, і гэта лапуны. Вось без гэтай ступкі не зробіш. Спрабавалі. Да, спрабавалі. І такіх прыкладаў вельмі шмат. Калі страва старажытная, але вось без прыстасаванняў, тыя, якія былі раней, не зробіш. Цікава. А вось калі браць шляхецкую кухню, так, і разглядаць кніжкі таго ж 18-19 стагоддзя, то ёсць некаторыя стравы, якія, ну, проста трэба перавесці меры, прыгатаваць это так шыкоўна, так смачна, гэта так накладваецца на нашы... Ну, меры ў сэнсе там фунты, сучасныя. А ёсць такія стравы, которые... не будзем мы есть. Вось нам не смачна. Бо мода, яна кулінарная таксама існавала. У той же 18-19 стагоддзя у модзе кіслыя і вельмі праныя смакі. Шмат спецый і кіслае ўсё. То есть яны вот это столькі добавлялі. Я пробовала гатаваць, як там напісана, да немагчыма гэта. Это 18-19. Так. З чым гэта звязана? Так гэта ўсё проста і лагічна. Халадзільнікаў-то не было. Кіслая страва захоўваецца дольш. Заквасіць, па сутнасці. Не, ферментацыя гэта асобна. Ферментацыя просто кіслая. Ну, например, одна из самых знакомитых страв таго перыяда бігас. Дарэчы, ёсць у кніжкі бігас, варыянтаў бігаса шмат. Бігас апісан у паэме Адама Міцкевіча «Пан Тадэвуш». Так вось бігас кіслы, шыкоўная рэч, без халадзільніка 3 дні спакойна ён можа стаяць. Ну, я калі чытаў пра бігас таксама, што ён самы смачны атрымліваецца на ўжо трэція суткі. Так, і бігас можна замарожваць, размарожваць, он яшчэ смачнее становіцца. Вось і бігас вельмі добра падыходзіць да дзічыны, бо шляхта палявала. Шляхціч паехаў на паляванне, то тут жа гаспадынькі пачынаць гатаваць бігас. Гаспадар вернецца, прыгатавалі дзічыну, там птушку, што ён там прывязе з гэтым бігасам. А для сучаснасці, для нас бігас нагатаваў гэтага бігаса, расклаў па формачках, замарозіў, стаіць сюды в халадзільніку. Што, дастаўка бізнес-ланча. І калі трэба, ты дастаў, размарозіў, з'еў.
І бігас можа быць розны з даданнем там каўбасак, вяндліны. Вось сапраўдны бігас лічыцца, калі 5 гатункаў каўбасы ці шынкі, вось такое. Але вегетаранскія варыянты бігаса ёсць. Вось гэтай кніжкі у меня не апісана, а ў другой адной з маіх кніжак ёсць бігас з грыбамі і журавінамі. Смачная рэч. А вось вы нават сказалі пра ферментацыю, а у беларускай кухні таксама ёсць рэцэпты, вось якія гэта ўжываюць, таму што ў шведскай кухні ёсць адна страва з сялёдкай, якую я вельмі хачу паспрабаваць, але я не хачу паспрабаваць. Калі-небудзь я рашуся на Ну, гэта. беларускай кухні шмат страў ферментаваных. Уся старажытная кухня на гэтым аснована. Бо трэба ж якісім чынам захоўваць прадукты, гэта першае, а па-другое, гэта ж всё карысна, гэта крыніца мікраэлементаў, вітамінаў. І гэта прабіотыкі. То есть пачынае з садавіны, гародніны, там ферментавалі ўсё. А самая такая страва гэта аўсяны кісель. Гэта ферментацыя аўса. І у кніжкі ёсць рэцэпт, яго апісваю, такой лагодны варыянт, там 1,5-2 сутак. Але ж нашы продкі любілі такія кіслыя смакі, і яны ферментавалі, квасілі гэты кісель тыдзень. Вось зараз мы гэта піць не будзем. А ім падабалася. Вы частаваліся такім, Ну, вядома. які тыдзень. Так, І я- не вельмі даспадобы Ну, прыйшоўся. прывыкнуць гэтага трэба. Ну, Ну, спачатку так. Ну гэта не як бярозавы сок праз Не, час. бярозавы сок, бярозавы Гэта квас. цуд. Да, ну што ж ты. Бярозавы богоў. фрэш гэта нешта неверагоднае. Алена, вы казалі пра тое, што тут адаптаваны. Што у дадзеным выпадку, што значыцца адаптацыя рэцэптаў? Ну, напрыклад, вось зараз адчыніце склад, знайдзіце страву пад назвай архаз. Зіма. Архаз. Зіма. Зіма. О, Зіма. хутка. Зіма. Хутка зіма, Рэцэпт архаз. датуецца Сторонка 17 стагоддзем. 17-м? Так, гэта божачкі любімы... мае. Ну, увогуле, што такое архаз? Архаз Вось. гэта О, прыгожа, вельмі слухайце, прыгожа. делікатны сыр. Сыр. Вось няма нічога ў сучаснай кухні, што бы нагадвала архаз. Не Падаецца, рыкота там. архаз, ой, адпачывае, рыкота, ўсё адпачывае. Побач не стаяла. І Філадельфія, і ўсё. Абшым. Філадельфія, это уже пасля некалькіх стагоддзяў Это з'явілася. самы грубы сыр у параўнанні з архазам. Так вось, падаецца ён з карыцай і ўзбітымі вяршкамі. Гэта любімы дэсерт вялікага князя літоўскага, караля польскага Яна III Сабескага. І гэты рэцэпт быў апісан у кніжкі Станіслава Чарнецкага, яго кухара, якая выйшла ў 1683 годзе. Я ездзіла спецыяльна ў Варшаву за гэтай кніжкай. Я набыла рэпліку, ну не арыгінал, вядома ж, ніхто ж мне не даст арыгінал 17 стагоддзя, дакладную копію. Потым я вельмі шмат размаўляла з палякамі, у мяне было 5 крыніц, 5 рэцэптаў на старапольскай мове, я перакладала, дарэчы, на корт старапольскай мовы. Дала я гэтую кніжку пачытаць маім сябрам палякам. Яны пагледзелі і кажуць, ну тут старапольская мова, мы все не разумеем. Я пачынаю чытаць, это як беларускай, только не кірыліцай, а лацініцай. Я пачынаю чытаць, і я все разумею. Они так на мяне глядзяць. Слухай, откуда ты ведаеш старапольскую мову? Ось і высветлілася. Вось яно. Крыніца. Паходжанне. І поэтому Старапольская мне не складана чытаць гэты старажытныя кніжкі. Там ёсць шмат такіх момантаў, якія ведаюць толькі гісторыкі, назвы, якія сучаснаму чалавеку не зразумелы. І вось на аснове гэтых усіх рэцэптаў я вывела той рэцэпт, які ёсць у гэтай кніжкі. Тыя прадукты, якія ёсць зараз. Каб мы прыкладна атрымалі той смак, які быў. Бо дакладна, ну немагчыма паўтарыць 17 стагоддзе. Так вось, наконт гэтага рэцэпта. То вось гэты рэцэпт сапраўдны афрадызіяк. Ну, па-першае, гэта добры бялковы прадукт. Па-другое, у складзе натуральная ваніль. А ваніль вядома такімі якасцямі. І многія ўпэўнены, што дзякуючы архасу, а архас Ян III Сабескі замаўляў свайму кухару амаль кожны дзень на сняданак, кароль быў вельмі пладавіты. І у караля было шмат дзяцей. А вось зараз, даражэнька маі, давайте трошки пагуляем. Я вам дам варыянты. Як вы думаеце, сколько дзяцей у Яна III Сабескага і яго любай жонкі Марысенькі? Там вельмі цікавая гісторыя Гэта ўсё з адной жанчынай, так? З адной, з адной. 19.
Я яшчэ варыянты не дала. Ой, 8, вибачайте. 10, 13. Якія Я хотел варыянты? сказать 12, ну, я 13. Я так само. 8, 10, 13. Что, не? Так правильно, я только хотела вас помучить. Я только хотела сказать, подумайте, не смешайтесь, бо мы можем разыграть поштовочки у подарунок. Вы сейчас придется взять и одразу подарить вам Не, ну я поштовочки. толькі зараз разумею 13 гэтую лічбу. Ну з ім то все зразумела. 13 по іншым крыніцам 14. А мы поштовочку можем там, ну... Ось, до речі, Ми ось ми можемо розмовляли про поділитися. біга з колбасками і журавінами. Я можу одразу передати. Мгм. Так вось, наконт адаптацыі. Вось гэты рэцэпт адаптаваны. Гэта прыкладна, што можам мы зараз прыгатаваць в сучасных прадуктах па матывах вось гэтай кніжкі. Дарэчы, гэту кніжку калісьці Адам Міцкевіч браў з сабой, калі з'язджаў з радзімы, і на падставе гэтай кніжкі Станіслава Чарнецкага, кухарскай кніжкі, ён пісаў свайго знакамітага пана Тадэуша, дзе Тадеуша. апісана шмат рэцэптаў. Так, есть там апошні старапольскі банкет. Есть такая там голова. А ваніль у вось у апошняй страве вы замянілі чым-то? Не, тут, ваніль. тут Оригінал одна, оригіналі все? вось полова струка ванілі. Ваніль Не. нічым замяніць нельга. Я ваніль як була, так і засталась. Вельмі ценная, карысная і Ну, трэба дарагая. трэба Струк пошукаць. ванілі. Без Шукай. ванілі ніяк не працую. Ну, шкада. А калі яшчэ а вось гэты, дарэчы, гэты ўпрыгожанне, я так разумею, тут Гэта ўсё ўпрыгожванне. Тут гэта просто дэкор. Гэта ваша просто аўтарская, дэкор. так? Так. А што яшчэ вось, ну, з адаптацыяй вось на прыкладзе аднаго, ну, з дэсертамі ўвогуле. Давайте так, давайте зараз перарвемся, паглядзім мы нашу рубрыку арт-тэрапія ад Натальі Парфёновай, а потым вернемся. У нас ёсць яшчэ шмат пытанняў да вас. Арт-терапия – это определенное направление в психологии, основанное на творческой деятельности личности. Задача человека – выбрать для себя какой-то определенный вид искусства. Разновидностей арт-терапии очень много. Сегодня, например, мы поговорим о соломоплетении. Солома давно известна как поделочный материал. Белорусская соломка является своеобразным символом народного искусства. За плечами этого ремесла не 1000 лет. Ведет оно свою историю от стародавних обрядов, связанных с культами хлеба и соломы. Солома – это очень сильный энергетический материал. Говорят, что она впитывает энергию солнца и силу земли и передает эту энергию тому человеку, который с ней работает. Соломоплетение в Беларуси получило широкое развитие. Занимаются им и в объединениях по интересам, и в различных учебных заведениях, и даже дома. Научиться плести из соломки – это значит приобщиться к работе с природным материалом. Благодаря такому виду арт-терапии у вас появится возможность совершенствовать свою творческую фантазию, а также развить моторику рук, почувствовать пропорцию, размер, понять азы композиции. На основе этого простого и доступного материала можно лучше узнать себя и сотворить что-то прекрасное. Попробуйте раствориться в искусстве, и ваш мир изменится. Желаем всем здоровья и гармонии. Ну вось, адпачылі разам з Натальяй Парфёновай і арт-тэрапіяй і вяртаемся да кулінарыі, таму што гэта таксама адпачынак вельмі прыемны і добры і цудоўны. І я хацеў звярнуцца да дэсертаў, наколькі яны былі пашыраныя на нашых тэрыторыях. І калі казаць пра сялянскую, як мы казалі, гарадскую, там шляхецкую, ну шляхецкая, вядома, там дэсерты былі. Шмат было дэсерту. Ці было ў сялянскіх стравах дэсерты і ў гарадской кухні? Вядома І ж. ў карчме. Ну, у карчме, ну давайте так, у кожнай кухні свая задача. Сялянская. Трэба хутка, смачна, Сытна. высокакаларыйна, танна накарміць вялікую колькасць людзей. Карчовная. Тут ужо трэба, каб гэта было выгадна, каб выглядала што шмат, але как бы недарагія прадукты. Высокакаларыйна не, каб ты не наеўся адной стравы, а замаўляў яшчэ. Ну і галоўнае, гэта працавала і тады, і зараз галоўны заробак карчмара і галоўны заробак рэстарана гэта
пітво. І все да гэтага Мгм. далучалось. Таму дэсерты падаваць невыгадна. Якія такія дэсерты? Гарбаткі ты дома пап'еш. Ну, а у сялян таксама, напэўна, ну што там, нешта цукар, які пагрызці, ці бурачок, які салодзенькі. Ну, дарэчы, існаваў рэцэпт хатняга цукру, бо сам цукар, прамысловасць цукла была наладжана там сярэдзіны канец 19 стагоддзя. А да гэтага перыяду былі вядомы варыянты гадавання хатняга цукара. І я гатавала такі цукар з буракоў, вядома ж, і з морквы, але ж самы цікавы, самы смачны варыянт, знаеце з чаго? Вось ніколі не дагадаецесь. Давайте варианты. Разыгрываем. Так, пэўнены? Будем Ну, разыгрывать или я а трачу? что мы можем На сгубить? самой справе топинамбур. А я У думаю, навошта, топінамбури- каму ён У быў патрэбны? топинамбуры Слухай, ён же солоденький, 13-14%. У нас салаты робили завжди. Так? на вёрце Так, з'їв. так. А что не съели, то этим. Ну вось я Кроликам. вось Так я так вось, заўсёды і слухайте, бачу яго, ну, і Так аддаю. топинамбур у него атрымліваецца такі хатні, ну гэта не цукр, як сироп, і такі смак шыкоўны, ну як карамель, штосьці. Ну, нават, ну прыкладна, гэта не зусім карамель. І калі я ўпершыню стала гатаваць вось гэты цукровы сироп з топинамбура, я была вельмі здзіўлена. Так вось такого сиропа з топинамбура, з буракоў і рабілі цукеркі. Таксама смачная рэч. Валтузні шмат. Але на таго каштуе. Ну, але ж Гэта вельмі хочацца, цікава. ну, А калі бурачковую яшчэ казаць салодкую. вось пра дэсерты, ёсць такі дэсерт, ён вельмі старажытны. Яму амаль там 1000 гадоў, яшчэ з языцкага перыяду. Гоголь Рэцэпт могуць. ёсць. Не-не-не, лета, глядзіце, лета. Кулага. Кулага. Поехали. А, кулага. Кулага. Мы робили з Іваном Івановичем кулагу. Шыкоўная рэч, гэта ягады, жытняя мука і мёд. Так. У меня там сучасны варыянт з вяршкамі, такая вельмі прыгожы фотаздымак. Там фотаздымак. Мы такі робили з школьны. Іваном Івановичем І- шарніцу. Так. жытняй Такой мукі. кулагу заўсёды гатавалі на купальне. Гэта была такая рытуальная страва. Потым ужо сталі гатаваць проста як смачную ежу. Ну і вельмі прыгожа выглядае. А вы, Алена, ўсё памятаеце ўсе рэцэпты на памяць ці Я думаю. Ну так шеф-кухар, а як ти хотів? Так 8 Ну. кніжак, вы паспытайце мне з кожнай кніжкі вам раскажу. Да я- Сторонку назови, Алена, ти кажеш. Не, вось нумар старонкі не, а вось у якім раздзеле, у якім гэта я ўжо памятаю. Ну калі ж ты працуеш над кніжкай, я працавала больш чым 1,5 гады. Гэта такая частка жыцця. ну, хочаш не Алена хочаш нам запомніш, заговорює так? зуби. Іван, я так скажу. Ми дійшли вже до десерту. Я вже і так, і гэтак Дайшлі до намікаю. кандыцыі, так? Лежать 3 цукерки. Про Адзінокі. їх ні слова, і ми робимо такий вигляд, що їх тут нема. Алена, то треба вже розповісти, що ось за гэты 3 цудоўныя. Ёсць такая народная прыкмета, і яна працуе заўсёды. Гучыць яна так, гэта мне агучылі, што калі дзесьці заяўлена прозвішча Мікульчык, заўсёды будзе ежа. Так вось я прыйшла і ежа. Ну як без ежы. І прынесла я цукеркі незвычайныя. Гэта цукеркі па старажытным рэцэпце канца Так само не портиться, і з 19 того часу і стагоддзя. лежать. Такая, так, захавала. А вы думали, я яшчэ Вінцэнці Завадскай пісаць яе кніжку памагала, і мамантам ледніковы перыяд таксама я зрабіла. Все так і было. Так вось, гэты цукеркі непасрэдна звязаны з гісторыяй з'яўлення кавы на тэрыторыі Беларусі. І зараз я хочу вам расказаць гісторыю, яна, ну як казка. Увогуле, гісторыя кулінарыі гэта, ну, недакладная навука. Гэта не матэматыка. Усё прыкладна так магло быць. Ось тое, што я зараз раскажу, гэта моя любімая гісторыя, і так магло быць. Давайте мы з вами адправімся ў пачатак 16 стагоддзя ў Стамбул. Поехали. Цікава, Ктулкам. так. Не полетели, Ваня, в дадзеным выпадку. Поехали. Падчас правлення султана Сулеймана Великолепного. Можа, хто глядзеў серыял гэты «Великолепный век»? Не. От былі б тут дзяўчыны, яны б мяне падтрымалі. Так Ну, вось у гэтым прабачце, ну так серыяле вось. расказваецца пра Не гэтага падгатаваліся. султана. І ёсць момант, калі я не памыляюся, 4-й сезон, калі султан каштуе каву упершыню. Бо туркі пачалі смажыць каву. Да кава, вядома, вельмі даўно, але смажыць пачалі туркі. І заварвалі каву вельмі крэпкай,
і падавалі каву з чымсьці салодкім. Бо, уявіце, вы ніколі не каштавалі кавы. Яна ж горкая. Так? Так. Ну, они дагэтуль без цукру п'е. Навошта піць горкі напой? А п'ём мы каву не за смаком, просто да яго ўжо прывыклі, а за якасцю, бо гэта энергетык. Так вось, каб смачнее было вось гэта горкае піць, каву падавалі з салодкім. І вось у гэтым серыяле ёсць момант, як гэта султан каштуе каву і заядае салодкім. Вось запомнілі, султан, кава з чымсьці салодкім. Чым нам гэты султан так цікавы? Султан Сулейман. І ў гэтым жа серыяле ёсць момант, калі ён адпраўляецца заваёўваць Европу. Так. І асаджае Вену. У яго нічога не атрымліваецца, і зараз мы з вами адправімся ў 1682 год, зноў жа ў Вену, зноў асада Вены, але ўжо іншы султан турэцкі. І ў гэты момант гэта ўжо такая вайна мусульман і хрысціян. І на дапамогу абаронцам Вены выступаюць агульныя атрады пад камандаваннем, мы уже узгадывали, короля Яна III Собецкого. И вот легенда рассказывает, и вот легенда рассказывает, что, ну, до речі, там великая колькость разом с Собецким было летучих литовских гусаров. И вот легенда рассказывает, что отряд литовских гусар напали раніцай на стан турок. И они бежали. Спрацаваў такі псіхалагічны момант. То ли ангелы, то ли дэманы, ну, спалохаліся туркі, бяжалі і кінулі ўсё, што ў іх было, у тым ліку мяшкі з кавай. А вот зараз давайте с вами разыграем першую цукерку. За ежу будем спрачацца. Я думаю, кожнаму по цукерцы не. А будзе цукерка. Так вось, колькі мяшкоў з кавай захапілі літоўскія атрады? 50, 100, 300. Ваш адказ? Ну, 300, я думаю, гэта зашмат, занадта. Калі туркі ішлі і збіраліся надоўга, іх было шмат, 50 малавата, 100. 100 мяшкоў. Ну, я 50. Так, давайте якусь подказку вам дадим. Ну, 300 так 300. Так, 300 мяшкоў. Нормальная вандровачка у туркаў атрымлівалася. Ну, так яны так прыехалі надоўга. Так яны і каву-то любілі, горка это заварвалі крепкую. Не, ну 300 крепкую. гэта просто уявіць, ну 300, ну цягнуць столькі абозаў. А іх же ж там было народу шмат. 300 мяшкоў. Частка кавы адразу паехала ў Літву. Таму гэты год мы можам лічыць годам 1682. Годам з'яўлення кавы на тэрыторыі Раптам спатрэбіцца яшчэ для наступнага пытання. Частка засталася ў Вене і дасталася ў якасці трафея чалавеку, якога звалі Францішак Кульчыцкі. І вось Францішак Кульчыцкі думаў, што з гэтым рабіць. Паспрабаваў заварваць, паспрабаваў піць, горка якаясь прыдота. Но навошта яму мяшкі з чымсьці незразумелым, яму патрэбны грош. І, як расказвае легенда, ён прыдумаў, што трэба гэта прадаваць, але не проста так, а з чымсьці, што людзі дакладна будуць набываць. Называецца камплімент ад шэфа. Так, і ён аб'яднаўся з суседняй пякарняй і вырашылі выпякаць нешта ў форме полумесяца у гонар паверджанай Турцыі. І вось гэта нешта, вы ж дагадаліся, што так, гэта круасан. І вось гэта нешта прадавалі па двайным кошце, а каву ў давесак. І так паступова жыхароў Вены падсадзілі на каву з круасанам. Такім чынам, мы так ускосна маем дачынення да гісторыі ўзнікнення круасана. Ужо пазней французы забралі сабе гэты рэцэпт, адаптавалі, і зараз круасаны прысабечылі сабецкага. Французы і ў нас з нашай кухні таксама забіралі стравы. Ну, гэта пасля 1812 года. Не, з 812 мы забіралі. А да гэтага была гісторыя. Ужо было што ўзяць. Напрыклад, знакаміты французскі дэсерт саварэн. Гэта адаптацыя нашай літоўскай бабы. Не бульбяной, а шляхецкай, якая на муцэ. Дарэчы,
Дарэчы, я так нават ёсць. я не разумею, пра што Який сезон? А вось, где моя баба, где моя баба? Ну, баба не такая, Весна, которая, не весна. такая баба, которая там, ну, я не веду, там, с гарбуза Не-не-не-не-не. Баба Не, перцовая. Баба перцовая, так, Опа. шляхетская. Пакажыце А, Сергея, як Сторонка ён шукае бабу. 47. Пакажыце гэты працэс. Бабка бульбяная і бабка шляхетская зусім Я розныя знайшов стравы. бабу. Все, віншаванне. Перцовую. Бо іх было шмат. У літоўскай кухаркі там амаль 30 найменаванняў разных варыянтаў бабы. Якая прыгожая баба. Давайте мы да Слухайте. бабы звернемся, бо гэта вельмі цікава, чаму в 18 стагоддзі бабка гэта вось гэта, а зараз бабка гэта бульбяна, і гэта асобная Я не гісторыя. веду, як можна такую прыгажусь назваць бабай. Ну гэта Ну. баба. Ну, Так вось знакаміты Ну, я французскі не- саварэн гэта кабета. адаптацыя. Так давайте вернемся да маей гісторыі, бо мы так Да, працягвайце, а забудземся то пра цукеркі. цукеркі Да. так і застануцца. Зараз Ага. мы з вами адправімся в 820 год. Ужо кава папулярна, ужо ёсць кавярні, ужо з'явіліся жанчыны, спецыяльныя кавяркі, якія прыходзілі ў багатыя дамы і гатавалі. вось- Барыста, так? Так, Вось так, ну тагачасны. кавяркі. На мове таго перыяда кавяркі. І кава, Ну, так дарэчы, сабе гучыць. кава Кавяркі. Мгм. на беларускай мове гэта дакладная калька з турэцкай мовы. Кава. І беларускі варыянт кавы гэта турэцкі варыянт. Гэта крэпка заварваная кава са спецыямі, кардамон, карыца, мушкат, молаты Гваздзічка, міндаль, там, гваздыка, так. І вось давайте яшчэ тады разыграем одно пытанне. Вось колькі каштавала кава Ну, ў 820 годзе? Па якім курсе якога У далярах, Так, у якіх прыклад. беларускіх? 3 гроша каштаваў кубачак гарбаты. Мгм. Так, 14 водка і 10, 5, 6 селядец. Пять, Ось шесть колькі селядец. кава? Даю варыянты. 5, 6, 8 грошай. Я б ну, напевно, 8. Ну, я за 6. Мне так падаецца. Ну, гарбата, дарэчы, і гарбата, і кава з'явіліся, ну, там, прыкладна новыя прадукты. Гарбата І гэта ўсё 3 грошы. прывезена, гэта ўсё. Да, а кава 8. Ну, і я за 6, ну, Ну, я возьму 8. ты 8. Ну, цукерка вам дадаткова. Я, потому что я быў бліжэй, так? Але гэта не... А, 6? Бліжэй, гэта Я дакладна. іду забіраць. Куды? Не? Ну, Ну, ідзіце. все, я пошел. Гляньте. І можна адразу паштовачку выбраць для сябе. Вось раю вось гэту Ваня, паштовачку. бяры што-небудзь, потым... Да. А мне надо штосьці, што я змагу прыгатаваць. Ты глядзі тое, што... Так. Так, ну і цукерку можна забраць, адразу ж забраць і, так, і заначыць у сябе. Вось рэцэпт, які зараз адправіўся на той столік. Гэтаму Гэта- століку больш пытанняў не задаваць. А я магу її з'есці зараз? Гэта ялавічына з трюфелямі ў чырвоным віне. Это рецепт. А. Я так не могу зразумець. Все, Гэта рэцэпт Нормальная і цукерка з вельмі- ялавічынай. Так, і вельмі вось паказальны гэты рэцэпт, таму што там ёсць 3 варыянты яго гатавання. Арыгінальны з трюфелямі. Зараз трюфелі знайсці цяжка. Дарэчы, у кніжкі «Літоўская кухарка» 854 год трюфелі апісваюцца як звычайныя грыбы там. Вось калі вы назбіралі рыжыкаў таго і трюфелей, то есть, ну, звычайно пашоў, назбіраў Ну да, што трюфелей. Так вось, першы гэта трюфелі, там варыянт. Другі варыянт я даю тартуфата, ён прадаецца ў буйных крамах. Гэта такая паста з трюфелямі, аліўкамі, шампіньёнамі. А калі ўжо няма тартуфату, проста шампіньёнамі. Галоўная тэхналогію, вось якая там апісана, там не цяжка ўсё прыгатаваць. Вот ад яе не адхіляцца, і у вас атрымаецца шыкоўная страва. Завернуть в рулет. І ось тут я ўжо поплыл. Ваня, ты дагэтуль яшчэ не пачаставаўся. Я хочу паглядзець на Як гэта будзе адбывацца? на твой задаволены твар. Так. Ну, так вось, М? гэта смачна. Глянь, цалкам адразу. Я думаў, хаця б Зразумела. там расцягне асалоду. Не. Ну? А, ты. Ну, яно ясно. нагадвае нечым усходнія салодкі ўсякія такія. Нагадвае, Так, нагадвае. Аліна, Так добра. ось. Вернемся, Так, скончым з вяртаемся. цукеркамі, а то я так адхіляюся на розныя гісторыі, вось, бо беларуская кухня гэта, ну, вельмі цікава, вельмі разнастайна. Так вось, гэтыя цукеркі. Так вось, беларускі варыянт гэта горкая кава і штосьці салодкае.
вось гэтыя рахат лукум і такое вось не прыжылося, не навучыліся беларусы рабіць, а вось гэты варыянт, што у нас тут у складзе? Вельмі проста. Можна сказаць, што я зараз даю рэцэпт. Ён ёсць у мяне на сайце, ёсць у соцсетках, то есть мне знайсці вельмі проста. Эксперт беларускай кухні, вось рэцэптам я гэтым дзялюся вельмі часта. Здесь семечки сланечника, подсмаженные, смолотые. До их додается трошки корицы, кардамону, мед, сметанковое масло. Я трошки додала сюди семена льна. Это уже такий мой авторский вариант. И обкачала кунжут из ножа авторский вариант. Ну, адаптованный. Адаптованный. Ну, так пригоженько Ну, и так, все так. такое. Адбылося нешта такое халвічнае, вось як Так, халва. так, так. Так халва і Ось, ёсць, гэта ж так сланец. это и есть. Так вось, кава по-беларуску, по старажытным рэцэпце. Гэта так. Кубачак крепко заваранай кавы со специями. Вы робите один глоток. Пауза. Потом у вас шклянка с водой, с цитрыной. Пьете глоток воды. Пауза. Потом другі глоток кавы, каб ён был такі же свежий, такі насычаны, як першы. Выпили другі глоток кавы и съели цукерку. Складаная процедура. Так а мы же никуда не спешаемся. Не то, Это что на ходе, шляхетская тут кухня. с собой на вынос, хоп, побежал, а треба еще Ну, нават цэлая цырымонія такая, вось так. Так слухайте, ну а что, зараз не дадаюць у добрых кавярнях да кавы воды? Дадаюць. Дадаюць? Дадаюць. Дадаюць, Да эспрэса дадаюць. абавязкова. Абавязкова да кавы вода, абавязкова. Калі ўжо зусім шыкоўна, тады кава павінна быць са спецыямі, а вода з цытрынам і Я цукерка эспрессо яшчэ. просто не уживаю, потому что меня одразу завалится. Ну, я памятаю той выпадак. Вот, яшчэ. А вы уже сказали про то, что французы у нас там нешта скрали. Что яны скрали себе? Пакуль мы не бачылі. Ну, я ж рассказывала, саварен. А, вот саварен. Саварен, да. А что мы у іх? Что мы у іх? Ну, там шмат чаго. Так. Какую ж гісторыю рассказать? Бо гэтых гісторый так шмат. Ну, па-першае, пачнем, што... Часу показывать мало, але давайте ну хоть скольки. Пачнем з таго, што на баку Наполеона воевала шмат беларусаў. Я маю на ўвазе шляхту. Таму Так. што ён абяцаў вярнуць Рэч Шмат Паспалітую чаго у абяцаў. межах да першага раздзела Рэчы Паспалітай. І вось, дарэчы, вось гэты праект, вось тут ляжаць паштовачкі кухні эпохі Наполеона, і прысвечана гэта кухня тых людзей, якія ваявалі на баку Наполеона. І пасля вайны, можна. Пасля вайны 812 года французская кухня была вельмі папулярна. Дарэчы, не толькі ў нас на Беларусі, але і ў Расіі. І шмат страў у нас французскага паходжання. Вось я разгубілася, якую страву взять за основную и рассказать. Шака по-королевски. Ну, это королевская. Колдуны графа Тышкевича. Вось Тышкевич гэта один из генерал Наполеоновской армии. О, Ваня, гэта у тебя вось такое? Так. Яловичина. На французский манер. Покажу, Гэта страва на что. французский манер. О, и одразу за яловичина, где Так, хреновуха с лимоном и медом. Так, вось я нават зараз разгубілася. Давайте вельмі хутенька раскажу вось якую гісторыю. Калі в 814 годзе Александр I вайшоў у Парыж, яго прымалі як пераможцу, і для яго гатаваў знакаміты французскі кухар Антуан Карэм. Пра Антуана Карэма гаварылі, што гэта кароль усіх кухараў і кухар усіх каралёў. І гэта так і было, бо ён гатаваў амаль для ўсіх манархаў таго перыяду. Александр I быў уражаны кухарскімі здольнасцямі Антуана Карэма і запрасіў яго ў Санкт-Петербург. Не адразу, але праз некалькі гадоў ён прыехаў. У 817 годзе Антуан Карэм работал у Санкт-Петербургу. І зараз легенда, вось адна з маіх самых любімых. Так, давайте. Так вось, калі аднойчы рускія кухары гатавалі салату для сябе, кажучы сучаснай мовы, абед для персанала, просто адварная гародніна, і запраўлялі ўсё гэта соусамі. Был вельмі папулярны ў той перыяд. Алей, гарчыца, воцат. Все, 3 інгрэдыенты. Это самыя папулярныя інгрэдыенты. І калі гэты соус дадавалі воцат, гэта ўбачыў Антуан Карэм. І ён спытаў, мол, воцат дадаеце, але ж спытаў на сваёй роднай французскай мове. «Le vinaigrette». А рускім так гэта слово спадабалася, і яны гэты соус назвалі вінегрет. Вінегрет. Таму што вінегрет гэта не салатка. Вінегрет гэта соус.
Ну вось. Яшчэ ёсць, дарэчы, адна легенда, там А Кацярына мы другая ядзім. сказала, калі ёй падалі вось гэтую салату, яна сказала фінігрета, ну што яна халодная страва, гэта... Так, ну ёсць яшчэ такая легенда про гэта фінігрета. А нам падабаецца, мы ядзім. Ой, а што у нас з часам ужо? Ну ўсё, час Всё. кончыўся, Всё. і я не ведаю, гэта адна з тых размоў, якую Не паспелі яшчэ, глядзі, значыць, ну неяк трэба будзе дзяліць гэтыя. Ну, зараз гульня будзе працягвацца, але ўжо без нашых тэлегледачоў. Так. Алена, дзякуй за такі цікавы расповед. Шкада, што ну, рэдка вельмі вы бываеце ў Віцебску, гэта наше такое пажаданне, часцей прыязджайце сюды. Ну, запрашайце. Таму што, ну, мы нават зараз, вось першая наша сустрэча, а мы толькі тут 2-3 пытання абмеркавалі і ўсё, Ну, па сутнасці. Таму што Придется пытанняў яшчэ приехать шмат. до вас уже с новой книгой. Прыязджайце з Радзівілаўскай, і што яшчэ? Радзівілаўская, Шляхецкая. Радзівілаўская, Вось Шляхецкая. пагуляем. Оп, да, ну і там розыгрыш, можа, які яшчэ будзе. Вось, дзякуй, сапраўды, вялікі за вашу працу, плёну новых рэцэптаў, ну і, канешне, каб людзі таксама гэтым карысталіся. Не проста гарталі старонкі. Ваня, разумееш, да чаго я? Ну, я гатовы прайсці ў госці на вось ялавічыну. І на наступны эфір я таксама патрабую ялавічыну. Вось. Я спыніўся вось тут на рэцэпце. Вось Пачатку. Все, Алена, дзякуй вялікі. І ну, давайте разам з намі паглядзім яшчэ адну нашу вясёлую такую рубрыку Александра Кранмана «Мир не без добрых зверей». Всем привет, меня зовут Саша Коренман, и это рубрика «Мир не без добрых зверей». Рубрика для того, чтобы вы отключили мозг и немного расслабились. И если вы до сих пор не поняли, о чем я, просто посмотрите, как пес реагирует на так себе музыку. Да, с маленькими собачатками шутки плохи, особенно если дело касается еды. Не забывайте вовремя кормить своих питомцев, а то к вам во сне будет приходить вот этот хомяк. Вы вообще когда-нибудь у своего домашнего питомца интересовались, как у него дела? Как дела? Нормально? Кстати, если у вас также есть прикольный домашний питомец, мы ждем видео с ним в наш инстаграм Беларусь4 Витебск. Присылайте, и мы покажем его в следующей программе. I guess I'm just a play date to you. Ну что ж, друзья, на сегодня все, и в завершении вас ждет небольшой музыкальный номер. Ну, вось такія вясёлыя відосікі мы паглядзелі і сёння і падсілкаваліся, і пагулялі. І нават вось я набыў сабе рэцэпт, які я павінен да наступнага выдання кнігі ўжо неяк Ты асвоіць. павінен Ну, буду просто выдатна спрабаваць. ўжо раз і ўсё гатова. На гэтым сёння ўсё. Мы развітваемся, жадаем усім нясумнага вечара, беражыце абавязкова сябе, насіце маскі, мыйце рукі, вытрымлівайце сацыяльную дыстанцыю, і тады мы з вами пабачымся. Ужо заўтра музычны нумар будзе зараз напрыканцы пакуль. Усяго добрага.
дзяўчыну, а дзяўчына жыта жала, а дзяўчына жыта жала, а дзяўчына жыта жала. Ты на ясе паглядала, ці ты яс, ці ты не, ці ты яс, ці ты не, ці ты яс, ці ты не. Спадабаўся ты мне, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла. Кинул яська косить, кинул яська косить, кинул яська косить. Пошел мамку просить, Люба, мамка моя, Люба, мамка моя, Люба, мамка моя. Поженишь ты меня, ты горишь Станиславу, ты горишь Станиславу, ты горишь Станиславу. Как все дело на всю лаву. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Станиславу не хочу, Станиславу не хочу, Станиславу не хочу. Пол на лаву не сажу. Ты горишь, ты Анину, ты горишь, ты Анину, ты горишь, ты Анину. Працавітую дзяўчыну. Косил ясь конюшину,